Штогод у свеце выяўляецца каля 1,5 мільёна захворванняў на рак малочнай залозы. У Брэсцкай вобласці ў структуры хвароб на злаякасныя новаўтварэнні ў жанчын ён таксама займае лідзіруючыя пазіцыі. Штогод рэгіструецца больш за 600 выпадкаў. Медыкі адзначаюць, за апошнія 10 гадоў рост захворванняў павялічыўся ў 1,3 разы. Около 40% случаев рака молочной железы, в том числе связаны и с погрешностями в диете. Это неконтролируемое использование различных гормональных препаратов при оральной контрацепции или же при заместительной гормональной терапии в постменопаузе. Нельзя забывать о наследственности, конечно. Самое галоўнае у дыягназе, які здольны перавярнуць жыццё, своечасовая дыягностыка. Сёння ў прыросце захворванняў спецыялісты канстатуюць зніжэнне смяротнасці, дзякуючы высокатэхналагічным метадам даследавання. На Брэсчыне дазваляе дыягнаставаць паталогію на пачатковых стадыях мамаграфічны скрынінг. Сёння ў рэгіёне працуюць 14 мамографаў, яшчэ 2 закупяць у бліжэйшы час. З іх дапамогай за 5 гадоў ужо абследавалі каля 70 тысяч жанчын, выяўлена 390 выпадков захворвания. В молодом возрасте и как дополнение к рентгенологическому методу, естественно, это ультразвуковое исследование молочных желез. А на сегодняшний день аппараты ультразвуковые, они обладают достаточно мощной разрешающей способностью, которая позволяет выявлять не только какие-то инвазивные формы рака, ранние формы рака, но в том числе и те же предопухолевые. На конференции разглядели пытанні рознай ступені важкасці, ад спосабаў, як рассакрэціць каварную хваробу да лячэння ўсіх стадый рака. Асабліва пільную увагу медыкі надаюць профілактыцы. Жанчына павінна рэгулярна наведваць мамолага, гінеколага і тэрапеўта, а таксама праводзіць самаабследаванне. То есть правильно ощупывать молочные железы, подмышечные лимфоузлы, надключичные лимфоузлы, обращать внимание на цвет кожи, изменение этой кожи, уплотнение, появление покраснения, отечности, изменение формы, выделение сосков. Сёння ў Брэсцкай вобласці на ўліку стаяць каля 42 онкапацыентаў, з іх 6,5 тысяч з ракам малочнай залозы. Юлія Селюк, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».